добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Припавши до Твоих ног, мы стоим у полной покоры, жалеем за грехи наши, за все учинки свои. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Ты наисвятейшая Дева, наша завжди королева, найпригожейшая кветка, будем хвалить мы Тебе. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Маточка Божия, Маточка добрая, бедные дети мы кличем Тебе, песней покорные, мольбы складаючи, сердца свои отдаем мы Тебе. Песней покорные, мольбы складаючи, сердце свои отдаем мы Тебе. На своих деток
В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Володарства земные, спевайте Богу, выславляйте Пана, який узносится над небесами, найвышейшими, одвечными. Признайте моц Божию, велич ягоная над Єрузалем у облаках. Аллилуйя. Гэтымі словамі Святого Писания пачинаем святую мшу, на якую збираемся каля алтара Пана, каб распачаць вігілію у небаўшэсця Пана. Прадставім Пану Богу наши просьбы, наши інтэнцыі. Асабліва будзем маліцца за памерлых Генрыха Завадскага у 50-ю гадавіну смерці, за Леакадію у 15-ю гадавіну смерці, за Стефанію у 55-ю гадавіну смерці і за Александра у 50-ю гадавіну смерці, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, даведзе нас да жыцця вечнага. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, змілуйся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, змілуйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, змілуйся над нами. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благословляем Цябе, кланяемся Табе, прославляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Божа Ойча, Сыне Адзінародны, Езу Хрысте, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысте, з Духом Святым, у хвале Бога Айца. Аман. Молимся. Божа, Твой Сын у присутності апостолів сьогодні узышоў на неба. Учини просим, каб згодна со своим обяцаннем Ён заўсёды прабываў з нами на землі, а мы з'ядналіся з Ім у небе, які з Тобою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читание книги Дзеяў апостолаў. Першую книгу я написал Теофіле про ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апостолам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі і шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам ели,
наказаў ім не адыходзіць з Єрусаліма, але чакаць абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралевства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці пары, якія Айцец прызначыў сваёй уладай. Але прыміце моц Святога Духа, які на вас зыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусаліме і ва ўсёй Юдэі і ў Самарыі і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна узіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад ім у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і углядаецеся ў неба? Гэта Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Узнесся Бог под радостные вокличи, узнесся Бог под радостные вокличи. Усе народы пляскайте в долони, радостным голосом ускликайте Богу. Бо грозный Пан найвышейший, великий владар над усей землей. Узнесся Бог под радостные вокличи, узнесся Бог под радостные вокличи. Пан при гуках труби, співайте Богу, співайте, співайте нашому володару, співайте. Узнесся Бог под радостные вокличи, бо володар усей земли Бог, Йому гімн заспівайте. Бог володарить над народами, Бог сидит на своем троне святым. Узнесся Бог под радостные вокличи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог Пана нашого Єсуса Христа, Отец слави, дав вам духа мудрості і відкриття у познанні Його і просвітлив в очі серця вашого, ка ви ведали, у чим надія покликання Єгоного, і якое багаття славної спадщини Єгоної для святих, і якая неозмірна велич моці Єгоної у вас, віруючих, праз дзеянне магутнай сілы Ягонай, якую Ён выявіў у Христе, калі уваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруць сябе на нябёсах, вышэй за усялякае княжанне і ўладу, і сілу, і панаванне, іх за усялякае імя, якое наказваюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі Ягоныя і паставіў Яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, што напаўняе усё ва ўсім. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
дітей навчайте усі народи, каже Пан. Я з вами во всі дні, аж до скончання віку. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоїм. Заканчэнне святого Євангелія паводле Лукі. Хвала Тобі, Пані. У той час Єзус сказав своїм учням: «Так написано, что Мессия повинен терпеть и воскреснуть на третий день з мертвых, и у Ягоное имя повинно обвящаться покаяние для отпущения грехов усім народам, починаючи от Єрусалима, а вы сведки гэтага. И вось я пошлю до вас обяцанне Айца Майго, а вы заставаетеся у городе, покуль не опраднецеся у моц з вышыні». Потым вывел их аж до Бетании и, подняўшы руки свае, благословил их. И коли благословлял их, развітваўся з імі и узнесся на небо. Яны поклонились ему и с великой радостью вернулись у Иерусалим и были увесь час у святыни и благословляли Бога. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і у адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага у будучым свеце. Амен. Праз Езуса Христа, які узышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб яны абвяшчалі Христовае збаўленне усім народам. Цябе просім. Молімся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не разумее годнасці чалавечага цела, каб усвядомілі, што яно прызначана для ўдзелу ў жыцці вечным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто прабывае далёка ад сваёй сям'і, каб лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Молімся за ўсіх памерлых, блізкім нашаму сэрцу, хто папярэдзіў нас да вечнай айчыны, а асабліва
за Генрика Завадскага у 50-ю гадавіну смерці, за Леокадію у 15-ю гадавіну смерці, за Стефанію у 55-ю гадавіну смерці, за Александра у 50-ю гадавіну смерці, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве і ахвяры Езуса Хрыста, яны прынялі удзел у жыцці вечным, у валадарстве нябесным. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё захвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы, учыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Хрыстом, у небаўшэсці якога сёння святкуем, які з табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Нашому Пану песні грайте, моц Яго і велич выслаўляйте. Нашому Пану песні грайте, моц Яго і велич выслаўляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нашому Пану песні грайте, моц Яго і велич выслаўляйте. Нашому Пану песні грайте, моц Яго і велич выслаўляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог Прийми ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і усьому Костюлу Святому. Боже, Твой одинародный Сын, наш первосвятар, заўсёды жывы і сядзіць па Твоей правіцы, каб за нас заступацца, дай нам з надзеі наблизиться до посаду ласки и атрымаць Твою милосердность праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. О гору серцем. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо Пан Езус, першамосца граху і смерці, узышоў у неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, ён паклікаў нас у нашай нядолі, але перад намі увайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашую надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама увойдзем туды за ім, нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спеваюць Табе гімн хвалы, неспынна усклікаючы. Святый, святый, святый,
Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у ім'я Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаўся на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Леонам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амин. Молімся да Іца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть в небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава ў супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху
і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахи нашыя, але на веру Касцёла Твоего, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёнае, пакліканае на вечару ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Будь же прославленный, Иисус Христос, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус Бавца наш, як ягню покорным в свой смяротный час. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный за Твой боский дар, наш Отец Небесный, свету владар. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Молімся. Пане наш Боже, нехай дары, якія мы прынялі з Твайго алтара, запаляць у нашых сэрцах жаданне нябеснай айчыны
каб мы імкнуліся за нашым збаўцы туды, куды ён увайшоў перад намі, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Amen. А зараз выставленне на свяцежах сакраменту, і падчас маёга набажэнства будзе маліцца аб добрыя плады нашай зямлі. О Найсвятейшая Гостия, веди нас до небесных брам, тревожить муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Жанчына, вось сын твой. Згадваючы, што каля крыжа Езуса стаяла Марыя і іншыя жанчыны, святы Ян гаворыць: Езус убачыў маці і вучня, які стаяў побач, якога ён любіў, сказаў: жанчына, вось сын твой. Потым сказаў вучню: вось маці твая. Гэтыя надзвычай хвалюючыя словы адкрываюць самыя глыбокія пачуцці паміраючага Хрыста і маюць вялікае значэнне для хрысціянскай веры і духоўнасці. Звяртаючыся ў апошнія хвіліны свайго зямнога жыцця да маці і да вучня, якога любіў, укрыжаваны Месія усталёўвае новыя повязі любові паміж Марыяй і хрысціянамі. Згаданыя словы, якія раней трактаваліся толькі як выраз сыноўняй любові Езуса да маці, будучыню якой ён даручыў улюбёнаму вучню, выходзіць далёка за звычайную неабходнасць вырашаць сямейную праблему. Сапраўды уважлівае прачытанне тэксту, у якім апісваецца узаемнае даручэнне адно аднаму вучня і маці, здзейсненае Езусам, ставіць нас перад адным з найважнейшых фактаў, якія дапамагаюць зразумець ролю Найсвяцейшай Панны ў гісторыі збаўлення. На самой справе словы паміраючага Езуса паказваюць, што яго першым намерам было не даручэнне Марыі Яну, а даручэнне вучня Марыі і вызначэнне ёй новай мацярынскай місіі. Апрача таго, зварот жанчына, які Езус ужыў таксама у Кане Галілейскай, каб адкрыць Марыю новую якасць яе быцця маці, паказвае, што словы збаўцы не з'яўляюцца праяваю звычайных сыноўскіх пачуццяў, а адносяцца да значна больш высокіх каштоўнасцяў. Словы Езуса «Вось сын твой» ператвараюць у жыццё іх глыбокі сэнс, прызначаючы Марыю маці Яна і ўсіх вучняў, якія атрымаюць дар Божай ласкі. Езус на крыжы не абвясціў фармальна усеагульнага мацярынства Марыі, а устанавіў канкрэтную мацярынскую сувязь паміж ёю і улюблёным вучням. У гэтым выбары Пана відаць клопат пра тое, каб гэта мацярынства не трактавалася адвольна, але каб яно паказвала глыбока асабістыя адносіны Марыі з кожным хрысціянінам.
Няхай кожны з нас, менавіта дзякуючы гэтай канкрэтнасці усеагульнага мацярынства Марыі, зможа пазнаць у ёй сваю уласную маці, з даверам даручаючы з сябе яе матчынай любові. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, почуй нас, Chryste, вислухай нас, Chryste, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молись за нас. Мати пречистая, Мати беззаконная, молись за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, молись за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молись за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молись за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молись за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молись за нас. Панна верная, люстра справедливости, молись за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молись за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молись за нас. Святыня славная побожности, ружа мистичная, молись за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молись за нас. Золотый домик, ковчег заповету, молись за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молись за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молись за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молись за
святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семья, молися за нас. Королева с упокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Как Обсталися мы годными обетованием Христовым. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трвалым здоровьем души и тела, и про заступница славная Наисвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, але от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Об добрий урожай і плен нашої землі. Отче наш, який, Отче наш, который В небе, святися имя Твое. Мое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, які мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Амин. Молимся, усемогутный Боже, Створитель сусвету і Пан життя. Ти підтримуєш усе, що існує моцей своєї могутності. Ти наш Отець і найлепш ведаєш, що нам потреба до життя. Дай плодам землі рост і добрий урожай. Заховай наші полі і луги, огороди і ляси от дренного надвор'я. Празмерных дождей, граду и шкодные засухи. Благослови працу наших рук и розуму, каб на нас духовно узбагачивала. Просим Тебе об этом праз Христа Пана нашего. Амен.
Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясем. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Заховай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён праз Хрыста Пана нашага. Амен. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, чэсць і хвала, хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне честь и подяка вечна, хай буде вечна Єзусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вечна, хай буде вечна Єзусу, честь і хвала. Весель się królowi